Святочная служба пачалася з асвячэння прастола. Адкрыццё новага храма ў гонар іконы Божай Маці ўсіх тужлівых «Радасць» для жыхароў мікрараёна Дуброўка падзея доўгачаканая. Сегодня для нас такой праздник, что душа трепещет. Мы дождались наконец такого радостного события, что в нашем районе будет такой замечательный храм. Да, мы очень рады, что у нас такие служители, что всегда нам помогут, когда в трудную минуту, и радость, и всегда делим с ними. Такая красота. Хочется, чтобы было на многие-многие годы. Раней на гэтым месцы службы праходзілі ў невялікім драўляным будынку. У 1995 годзе першы настаяцель храма Яўген Лукашевіч правёў тут першую літургію. Потым месца было асвечана, і ў 97-м быў закладзены першы камень у падмурак новай царквы. Сегодня как раз исполняется 20 лет от момента закладки до сегодняшнего дня, до освящения храма. Конечно, тяжело было строить, как говорят, современным языком не было такого генерального спонсора или мецената, который мог бы помогать. Люди собирали по тем крупинкам, но все-таки храмы построили величественные, большой, красивый. Узвядзенне храма было доўгім і складаным. У 2010-м падчас будаўнічых работ загінуў былы настаяцель. Справу працягнуў яго сын Дмитрий. Тяжело было строить, тем более здесь такое трагическое событие, погиб отец Евгений, мой папа. Потом принять после этого это строительство, стать таким же пастырем и отцом для прихожан, каким он был, это очень тяжело было. А потом как-то с Божьей помощью начали опять собираться вместе эти люди, помощники, строители и меценаты, и начали мы уже дружно взялись. В храме просто такое место для нас важное, да. И то, что семья, сын продолжает традиции отцовские, отца Евгения мы поминаем каждый раз. Храм сапраўды можна назваць брацкай царквой. Праваслаўныя вернікі мікрараёна Дуброўка на працягу многіх гадоў па крупінках збіралі сродкі на яе ўзвядзенне. І самі па меры магчымасцяў і сіл прымалі ўдзел у будаўніцтве, некаторыя цэлымі сем'ямі. А дзень адкрыцця галоўнага верхняга храма гонар іконы Божай Маці ўсіх тужлівых «Радасць» стаў для вернікаў днём агульнай радасці.